Милый край мой, Смаргоншчына маці, дзе высокія сосны бароў, дзе ляжаць дываны сенажаці і бясконцае мора палёў, дзе на беразе вілі і ўрані песня сэрца хвалюе тваё, то дзяўчаткі пяюць пра каханне, пра дзявочае шчасце сваё, дзе харошыя, слаўныя людзі сустракаюць усмешкай цябе. Ты заходзь, і гасцём у іх будзеш, будуць рады заўсёды табе. Аўтарам гэтых цудоўных радкоў з'яўляецца наш зямляк Артур Цяжкі, беларускі пісьменнік, журналіст, член Саюза беларускіх пісьменнікаў, які нарадзіўся ў вёсцы Лылойці. Тут ён правёў свае дзіцячыя і юнацкія гады. Сюды, на маленькую радзіму, вяртаўся не раз залечваць душэўныя раны. Вялікую, незгасальную любоў да роднага куточка, да бацькоў Артур Цяжкі перадаў у аўтабіяграфічнай аповесці «Дзе мой дом?», галоўны герой якой, Максім Гардзіевіч, ходзіць сцежкамі самога пісьменніка. Дарога нашага дзяцінства была доўгай, без малога 5 кіламетраў, але якое ўсё шчасце, што цягнулася яна амаль увесь час лесам. А вось і святая крынічка, з якой пачынаецца невялікі прыток вялі. Вялікая вера, як і вялікае каханне, бясследна не праходзіць. Нешта ўсё ж такі застаецца ў душы і ў памяці. Застаюцца, напрыклад, такія абразкі. Ціхая калядная раніца. Велічна і ўрачыста гараць у касцёле свечкі. А з гары, здаецца, аж з-пад самага неба плыве пагойдваючыся арганная музыка. Максім Гардзіевіч пакінуў вёску, жыве ў вялікім горадзе, але не стаў ім шчаслівым. Мяняў месцы працы, было і каханне, што пакінула ў душы толькі горыч. І, як кажа ён сваёй знаёмай Люцыі, ад вёскі адарваўся, да горада не прырос. Чым пахнуць родныя хаты? Яблыкамі, цыбуляй, зёлкамі, цёплымі печамі. І яшчэ нечым, чаму няма ні назвы, ні тлумачэння. Пераступіш парог, дыхне на цябе гэтым пахам, і ўсе трывогі, усе згрызоты ачнуцца недзе далёка ззаду. Ты дома.